Лукашенко пагражае Еўропе і Арменіі. Але ў якім бункеры будзе хавацца сам ад украінскіх беспілотнікаў? Беларусы адмаўляюцца ад хатніх гадаванцаў. Аварыя з пасажырскім аўтобусам у сталіцы і смачны рэкорд з ваўкавыску. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў панядзелку 1 чэрвеня на Белсаце. Пачынаем. Лукашэнкаўскія чыноўнікі ўсё актыўней прасоўваюць грамадству тэорыю немінучай вайны, у якую, маўляў, вымушана будзе ўцягнутая і Беларусь. Гэтак дзяржсакратар Рады бяспекі Александр Вальфовіч заявіў прапагандыстам з СТВ, што Еўропа рыхтуецца да вайны ў 2030 годзе. Запад открыто готовится к войне. Во всех стратегических документах или документах стратегического планирования Запада закладывается, что начало войны на европейском континенте на 2030 год. Они это закладывают, на это нацелены все их военные бюджеты. Это агрессивная милитаристическая политика Запада, которая направлена сегодня как раз на подрыв мира и безопасности. Вальфовіч дадаў, што заходнія выведкі, маўляў, ведаюць, што ніякай пагрозы з боку Расіі і Беларусі для краінаў еўрапейскага звязу не сыходзіць, таму павелічэнне абаронных выдаткаў з ягоных словаў нібыта сведчыць пра рыхтаванне да агрэсіі якраз з боку краінаў Захаду. Пра тое, што менавіта Расія распачала пры суудзеле рэжыму Лукашэнкі паўнамаштабную вайну на еўрапейскім кантыненце, а на тэрыторыі нашай краіны праводзіцца рэгулярныя трэнаванні магчымых удараў па суседніх краінах і размешчаныя расійскія ракеты, Вальфовіч не прыгадаў. Нягледзячы на заявы Лукашэнкі пра тое, што беларускае войска не будзе ўцягнутае ў расійскую агрэсію супраць Украіны, такі сцэнар усё яшчэ выглядае як рэалістычны, сказаў у эфіры нядзельнай студыі Белсат намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і лідар НАУ Павел Латушка. Палітыка павёў, што дэмакратычныя сілы дамовіліся з афіцыйным Кіевам аб правядзенні супольнай інфармацыйнай кампаніі, каб не дапусціць найгоршага сцэнару. Лукашенко павінен зразумець, калі ён уцягнецца ў гарачую фазу вайны супраць Украіны, Украіна чакаць не будзе. На жаль, для мяне, як для беларуса, для беларускага палітыка, я не хацеў бы уявіць такі сцэнар, калі будуць наносіцца удары па тэрыторыі Беларусі. Але калі Лукашенко гэта зробіць, украінскі ваенны, што хлусіць Лукашенко, ён кажа, што ваенныя украінскі думаюць інакш, менавіта украінскія ваенныя заявілі пра 500 цэляў на тэрыторыі Беларусі. А першая цэль – гэта менавіта сам Лукашенко. Я не ведаю, колькі яго бункераў, магчыма, 2, там у Крылова ёсць дачы Савета міністраў, там усе міністры, пад возерам есть один бункер. Другі бункер – гэта красназнаменны баявой военны округ яшчэ за часоў Савецкага Саюза. У якім бункере ён будзе хавацца, невядома. Але першая цэль будзе менавіта сам Лукашенко. Пра гэта, дарэчы, сказаў Зеленскі. За тыдзень да парламенцкіх выбараў у Арменіі Лукашенко ўслед за Пуціным пачаў пагражаць уладам краіны за абранне шляху інтэграцыі ў еўрапейскі звяз. Адказваючы на пытанне расійскіх прапагандыстаў па завяршэнні саміту ЕС у Казахстане, узурпатар намякнуў, што Ерэван могуць чакаць значныя эканамічныя наступствы і нават паўтарэння лёсу Украіны. Армянам надо быть очень аккуратными, а народ, чтобы, упаси Господь, не повторить то, что произошло в Украине. Украине что ровно так начиналось. Вы это помните. Что они, армяне, которые только что вышли из одной войны, не попали в тяжелую ситуацию в связи с этим. Дрон, што ўпаў на жылы дом у Румыніі, дакладна быў расійскім. Гэты факт пацвярджаюць фотаздымкі аскепкаў беспілотніка, што апублікаваў прэзідэнт краіны Никушор Дан. Румынскі лідар адзначыў, што на дронах быў зафіксаваны надпіс на кірыліцы «Герань-2», а прааналізаваныя электронныя кампаненты, навігацыйныя сістэмы, блокі кіравання, рухавік і канструктыўныя элементы ідэнтычныя тым, што мае гэты від БПЛА. Беспілотнік упаў на дах шматпавярховіку ў румынскім горадзе Галац у ноч з 28 на 29 траўня. Раней Уладзімір Пуцін адмаўляў датычнасць Расіі да інцыдэнту. Маўляў, дрон мог быць украінскім і прапанаваў перадаць аскепкі беспілотніка на экспертызу расійскім спецыялістам. Штурмаванне акопаў, разбор аўтаматаў і накладанне шынаў. Як праходзяць палявыя зборы старшакласнікаў на базе вайсковай часткі 3310 пад Менскам, паказала раённая газета «Прысталічча». Навучэнцы прыехалі з 10 школаў Менскага раёну. Усяго 176 асобаў. У тым ліку ёсць і дзяўчаты, хаця раней паведамлялася, што палявыя зборы абавязковыя толькі для хлопцаў. Дзень для 10класнікаў пачынаецца о 7 раніцы. Далейшых таванні і заняткі па агнявой, тактычнай, інжынернай і медычнай падрыхтоўцы. Пры гэтым ёсць і гэтак званая культурная праграма.
ваеннае караоке ці прагляд патрыятычных фільмаў, а вось тэлефоны выдаюцца на 2 гадзіны ў дзень. На партызанскім праспекце ў Менску адбылася аварыя з удзелам гарадскога аўтобуса. Пацярпелі 3 пасажыры. Як паведамляе прэс-служба ДАІ, 45-гадовы кіроўца аўтамабілю «Нісан» пры павароце на вуліцу Шасэйная не ўступіў дарогу аўтобусу. У выніку сутыкнення 3 пасажыраў грамадскага транспарту шпіталізавалі. Астатнія ўдзельнікі ДТЗ ў медычнай дапамогі не мелі патрэбы. А ў Маладзешні ў выніку аварыі загінуў матацыкліст. Здарэнне адбылося на вуліцы Вялікі Гасцінец каля запраўкі нумар 2. Мужчына 1990 года нараджэння не даў рады кіраванню і з'ехаў на абочыну. Матацыкл урэзаўся ў металічную агароджу і перакуліўся. Ад атрыманых раненняў кіроўца загінуў на месцы. Жыхары горадні скардзяцца на чэргі да стаматолагаў. У горадзе не хапае як мінімум 16 спецыялістаў. Як паведамляе сайт Гродна Лайф, патрэбныя стаматолагі-хірургі, стаматолагі-тэрапеўты і стаматолагі-артапеды. Некаторым спецыялістам працадаўцы гатовыя даць жытло, пакой у інтэрнаце. Заробак у залежнасці ад кваліфікацыі і досведу абяцаюць ад 1300 да больш чым 3000 рублёў. А ў Полацку фудблогерка распавяла пра складаную сітуацыю з лекаваннем у мясцовай паліклініцы. У прыватнасці жанчына абураецца хуткасцю надання медычных паслугаў. Маўляў, ужо тыдзень яна не можа атрымаць здымак, што лекары зрабілі ейнаму айчыму, які мае траўму колена. Неделю назад еще колено более-менее, пока они играют, все не толкай, колено обострилось, он на ногу встать не может. А мы снимок получить не можем, чтобы понимать лечение. Самое интересное, что ни на руки не отдают, ни врачу не отсылают. Записаны были на консультацию, пропустили, потому что не можем получить снимок на руки и вообще начать лечение. Блогерка таксама згадвае ў роліку і ўласны досвед звароту ў паліклініку. Паводле жанчыны, яна некалькі дзён не магла трапіць да хірурга, бо не было талонаў, без якіх спецыяліст не хацеў прымаць пацыентку. Ролік пра недасканаласці полацкай медыцыны выклікаў рэзананс і набраў у тыктоку больш за 300 000 праглядаў. Пункт часовага ўтрымання жывёліна ў Менску «Фаўна гораду» паведамляе пра крытычную сітуацыю. Паводле валанцёраў цэнтр перапоўнены, бо беларусы масава здаюць туды сваіх гадаванцаў. Цяпер у пункце ператрымкі на вуліцы Гурскага на адзін вальер прыпадае 2-3 сабакі. Толькі за апошнія 2 дні ў пункт здалі 19 жывёлінаў. Валанцёры звязваюць гэта з нежаданнем гаспадароў плаціць падатак на гадаванцаў, што мае зрабіцца абавязковым з 1 ліпеня. За актывісты просяць дапамагчы і ўзяць сябе на ператрымку сабаку. Смачны рэкорд з ваўкавыску. Там на фестывале «Пражарка» па ваўкавыску прыгатавалі самую вялікую піцу ў краіне. Аўтары рэкорду работнікі мясцовага мясакамбінату і фудблогер Арыф Шасіеў аб'ядналі на спецыяльнай платформе дзесяткі цеставых асноваў. Змазалі соусам, дадалі сыр мацарэла, масліны і адразу 7 відаў каўбасы ад ваўкавыскага камбінату. Каб прыгатаваць італьянскую класіку па ваўкавыску дыаметрам 5,5 метраў, была зробленая адмысловая печ на колах. Рэкорд быў зафіксаваны дакументальна, а затым раздадзены наведнікам фэсту. Красота отправляется в печь, и буквально через мгновение все мы сможем насладиться этим потрясающим ароматом. Пра развіццё падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі «Белсату», а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».